дзень. Мяне завуць Смародзінава Юлія, я з'яўляюся вядучым навуковым супрацоўнікам Гродзенскага дзяржаўнага гісторыка-археалагічнага музея. У экспазіцыі нашага музея знаходзіцца фарфоравая парная скульптура «Вак і вакханка», створаная ў 1866 годзе скульптарам Аўгустам Карлавічам Шпісам на імператарскім фарфоравым заводзе. Завод быў заснаваны ў Санкт-Пецярбургу ў 1044 годзе. Скульптар Аўгуст Карлавіч Шпіс прыйшоў працаваць на завод у 1849 годзе і працаваў тут практычна 50 гадоў, звязаўшы сваё жыццё і творчую дзейнасць з гэтым прадпрыемствам. Ён пакінуў вялікую спадчыну пасля сябе, быў вельмі пладавітым майстрам, стварыў шмат розных фігур і скульптурных груп на розныя тэмы. У тым ліку ён звяртаўся да вобразаў антычнай міфалогіі. Акрамя таго, Аўгуст Шпіс працаваў над стварэннем праектаў вялікіх фарфоравых вырабаў для ўпрыгожвання парадных і камерных інтэр'ераў. Гэта дэкаратыўныя вазы з скульптурным дэкорам, рамы для люстэрак. Скульптура «Вак і вакханка» звяртаецца да антычнай міфалогіі і прадстаўляе вобразы бога расліннасці і вінаробства Вакха і яго спутніцы Вакханкі. Яны прадстаўлены з гронкамі вінаграда ў руках. Дадзеныя скульптуры «Вак і вакханка» разам з іншымі вырабамі часта сустракаюцца ў спісах паднясення імператарскай і велікакняскім сем'ям, а таксама прыбліжаным асобам. Асноўным заказчыкам майстра нязменна заставалася імператрыца Марыя Александровна. Дадзеныя скульптуры «Вак і вакханка» упрыгожаны роспісам, але таксама сустракаецца варыянт, калі яны выконваліся з бісквіту. Гэта белая фарфоравая маса, не пакрытая роспісам і бліскучым слоем палівы. У ніжняй частцы скульптуры знаходзіцца подпіс аўтара і год стварэння дадзеных скульптур. За сваё доўгае творчае жыццё Аўгуст Карлавіч Шпіс пакінуў багатую разнастайную спадчыну, прыклады якой захоўваюцца ў калекцыях буйнейшых музеяў.